Вітаю вас, мої шановні сябры на канале Вохра Сервис. Свяйкину мана брангу з другой и Вохра Сервис канала. И сегодня на моем сервисном столе по другому разу, ды по другому кругу белый пригажун, белый залитик, ноутбук Asus X555L. Что здарылася? Пасля ліквідацыі наступстваў заліцця на гэтым ноутбуку ён у мяне файна спраўна працаваў недзе каля 5 месяцаў. Але ж аднойчы пасля рыболу працэсара на смартфоне Xiaomi Poco X3 я падлучыў смартфон да ноутбука, каб праверыць, ці вызначаецца працэсар пасля рыбола у дыспетчеры прыладаў. І там я ўбачыў, што насупраць дыскрэтнага відака павісла памылка драйвера пад сумна вядомым кодам 43. Пераўсталёўка драйвераў, а таксама пераўсталёўка аперацыйнай сістэмы ні да чаго не прывялі. Быў выпадак, калі вінда увогуле звалілася ў сіні экран смерці. І стала зразумела, што сумнавядомы код 43 вядзе да дохлых чыпоў відэапамяці ці да дохлага відэачыпа. Давайте коротка узгадаем першапачатковую сервісную гісторыю гэтага ноутбука. Гэты белы ноутбук быў мной выкуплены ў Мішані 80-гадовага пенсіянера, які абыходзіць кантэйнеры са смеццем з мэтай пошуку надбаўкі да пенсіі, з мэтай здачы таго-сяго. І выкупіў я гэты ноутбук за 10 еўра. Гэты апарат я абраў у якасці ноутбука прашывальшчыка. На ім усталяваны софт, які выкарыстоўваецца для рамонта смартфонаў, для прашыўкі біёсаў, для падключэння праграматараў, такіх як EasyJetach ці T48. Браў я гэты ноутбук менавіта за сваіх дызайнерскіх прыхільнасцяў. Асноўным крытэрыем гэта яго прывабны белы колер. Пасля першай разборкі я быў проста шакаваны колькасцю іржы і вокіслаў унутры ноутбука. Ёханы бабай! На ім я правёў наступныя рамонтныя працы. Быў выпаяны мультиконтролер, былі апрацаваныя прыпоем ад карозіі кантактныя пляцоўкі. Каля мультиконтролера быў заменены гнілы MOSFET. На субплаце быў узняты і апрацаваны прыпоем коннектор шлейфа па ланцугу USB 2.0. Шлейф сам быў заменены, ён быў паедзены карозіяй. Таксама ў ноутбуку была няспраўная родная клавіатура. Яна была дэмантавана і заменена на новую, а таксама дасталася акумулятару. Акумулятар быў замоўлены на AliExpress і усталяваны ў ноутбук. Агульным коштам у гэты ноутбук было ўжо укладзена 50 еўра. Але ж я паабяцаў, што аднаўлю гэты ноутбук, нягледзячы на фінансавыя затраты. Таму у дадзены момант я вырашыў у незалежнасці ад фінансавых стратаў аднавіць вось гэты ноутбук і выкарыстоўваць яго для прашывак. Так яно і будзе. І вось зараз у дадатак да ўсіх праблемаў гэтага ноутбука мы маем код памылкі драйвера 43.
І на пачатку трэба адказаць на, бадай, галоўнае пытанне. Што вінаватае у кодзе 43 на плаце дадзенага ноутбука? Ці відэапамяць, ці відэачып? Гэта ключавое пытанне. І тутака мне не абавязкова разбіраць гэта ноутбук, каб высветліць праблему. Дастаткова уважліва паглядзець відэаролік, прысвечаны першаму рамонту гэтага ноутбука. Ён мае праўюшку з надпісам «Як ён выжыў». З таго роліка можна зразумець, што віноўнікам з'яўляецца менавіта відэачып. Яшчэ падчас першай дыягностыкі у мяне былі пытанні да відэачыпа. Сервіснай вінды драйверы на відэачып не усталёўваліся. Усё сканчалася чорным экранам. Загрузіў я з флешкі Windows Live 10. Давайте падкінем драйверы. Цёмны экран. Што адбываецца? У нас знікла выява. Няўжо драйвер не падыходзіць? Можна ўзгадаць, што на першай стадыі, каб высветліць гэтае пытанне, я дыягнастычна прагрэў відэачып. Ну і я пачаў адпрацоўваць гэтыя версіі. Пачаў з відэачыпа. Я не пагультаюся, зняў сістэму ахаладжэння з фазавым пераходам і прагрэў відэачып да тэмпературы 110 градусаў. І відэачып у нас працаваў. Усё сыходзіцца. Я прагрэў відэачып, і ён адпрацаваў некалькі месяцаў. Тыповыя паводзіны відэачыпа пасля дыягнастычнага прагрэва. І зараз гэты тэрмін скончыўся, і хвароба відэачыпа праявілася. Такім чынам, шаноўныя мае, я буду адразу мяняць відэачып. З мэтай падвышэння сваёй кваліфікацыі я паспрабаваў скарыстацца дыягнастычнай прогай MODSMATS. І сапраўды лог паказаў памылкі па каналах відэапамяці. І што? Што гэта нам дае? Ды нічога. У гэтым выпадку зноў-такі можа быць няспраўная відэапамяць, а можа быць няспраўны відэачып, што прыводзіць да адпаведных памылак. Выкарыстанне гэтай праграмы не адказвае на пытанне, хто галоўны віноўнік. Код 43 нам выразна паказвае, што ў нас праблемы ці з відэапамяццю, ці з відэачыпом. І в дадзеным выпадку карыстацца гэтай праграмулінай не мэтазгодна. А узгадваючы папярэдні ремонт, і так зразумела, што няспраўны відэачып. Таму, шаноўныя мае, пасля ўсіх гэтых разваг я патраціў дадатковых 25 евро і набыў два відэачыпа N16S GT-SA2, а таксама трафарэты для накаткі шароў. Давайте з вами рыхтаваць плату да працы на інфрачырвонай паяльнай станцыі. У дадзены момант, шаноўныя мае, я раблю мапу асноўных супраціўлення. Для чаго? Каб потым, пасля запайкі новага відэачыпа, праверыць, а ці не з'явілася ў нас нейкіх анамалій. Вось прям зараз вы бачыце той вынік, які ў мяне атрымаўся. Далей, шаноўныя мае, я размясціў плату на спецыяльны дыванок з падагрэвам, якія выкарыстоўваюць для дэмантажа дысплейных модуляў на смартфонах, для таго, каб адклеіць ізаляцыйныя налепкі, а таксама апорныя пракладкі. Дыванок падагрывае плату недзе да 50 градусаў. Бачым, што ўсё вельмі файна ў нас адклеивается.
Надалей, шановныя мае, мы будзем праводзіць, як я называю, тепловую адаптацыю платы і новага відэачыпа да выпайкі запайкі. Усталяваны профіль для сушкі. Плата у нас павінна нагрэцца до 125 градусаў. Размяшчаем плату на інфрачырвоную паяльную станцыю Mobimax 4Z Auto. Размяшчаем на маленькім тэксталіце новы відэачып. Наносім невялікую кропельку тэрмапасты GD900 у непасрэднай блізкасці каля чыпа для лепшага маніторынгу тэрмапары. Ставім тэрмапару, апушчаем вверх. І, уласна, запушчаем тэрмапрофіль. Бачым, што тэмпература платы ў дадзены момант 129-130 градусаў. Я праганяю ўжо гэты тэрмапрофіль другі раз. 2 разы я рыхтую плату да тэмпературы 230 градусаў Цельсія, пры якой здымаецца стары відэачып. Таким чынам, шановныя мае, відэачып, які прыехаў з Китая, запаяны на плату. На чипы навешана сістэма ахладжэння. Для тэставання я намазаў GD900. Плата ўстаўлена ў корпус, да яе падключена родная матрыца, таксама падключены SSD, на якім усталявана вінда з драйверамі. І зараз я адчуваю лёгкае хваляванне. Мы будзем праводзіць першы запуск ноутбука пасля паяльных маніпуляцый. Паехалі! Падаем на плату сілкавання, павінен адбыцца аўтастарт, бо BIOS скінуты на заводскія налады. О, лямпачкі ў нас запаліліся, і што? І што ў нас будзе? Ёсць выява. Гэта ні пра што не кажа. Гэта можа працаваць убудаваная ў працэсар відэакартка. Зараз наша задача паглядзець, а ці знік код 43. Вінда усталявалася, значыць, глядзім дыспетчер прыладаў. Опа, ёпарасатэ, клічнік вісіць. Уласцівасці код 43. Зараз нам трэба пераўсталяваць
драйвер на відеокартку і код 43 повинні зникнути. Обновити драйвер, знайти на гэтым камп'ютары са спісу доступных драйвераў. Так, гэта вось будзе у нас панавей. Пайшла усталёўка драйвераў. Потым мы перапампуем вінду і паглядзім, што ў нас будзе з кодам 43. Прылада працуе нармальна, окей. Ну і зараз самы хвалюючы момант, шановны мае, перапампуем вінду. Так. Опля. І глядзім у дыспетчер прыладаў пасля перапампоўкі. Опа! Ёханы бабай! Клічнік вісіць. Уласцівасці. Код 43, ён не знік. Ёпрст. Атрымліваецца, што замена відэачыпа нам не дапамагла. Вось табе раз дык раз. Шановныя, а ці адбывалася з вами такое? Вось вы ідзеце па ходніку і ў галаве ў сабе пракручваеце свае мэты і мары. Так думаеце. Вось, гэты аўтамабіль, ну, вельмі мне падабаецца. Трэба быць актыўным, трэба дасягнуць сваёй мэты. Я разумны чалавек, я працую і я назбіраю на гэты аўтамабіль. Усё прасцей паранай рыбы. Значыць так, пераглядзець свой бюджэт. Значыць, спачатку харчавання, потым. Вось я шмат набываю ўсяго з Аліэкспрэс, гэта таксама можна урэзаць. Надалей. Так, я палю цыгареты. Каштуюць дорага. Так, трэба перайсці з 15 цыгаретаў на дзень на 3 ці 5 цыгаретаў, і гэта будзе эканомія сродкаў. Я буду адкладаць вось такую суму у гаманец, і месяц, другі, трэці, чацвёрты, ну, можа, год праз год я ўжо буду ездзіць на гэтым аўтамабілі, які мне так упадабаўся. І ты ўжо па ходніку ідзеш такі ўпэўнены, так, я сур'ёзны, дарослы чалавек, я актыўны, я працую, я дасягну сваёй мэты. І раптам там нехта з нябёсаў вырашае, што ваша самаўпэўненасць пераўзышла ўсе межы. І нехта падкідвае вам ускраек бардзюра па тым ходніку, па якім вы ўпэўнена ідзеце. І вы з усяго размаху спатыкаецеся аб гэты бардзюр, ляціце, потым думаеце, господзі, які ж я дурань, нешта мяне сапраўды занесла. Вось зараз гэта прыблізна тое, што я адчуваю ў дадзены момант. Я ж так быў упэўнены, што дохлы відэачып. Замена нам не дапамагла. На пачатку роліка я праявіў занадта вялікую самаўпэўненасць. Да, мне не патрэбна нават разбіраць гэты ноутбук, дастаткова паглядзець папярэдні відэаролік, з яго вынікае бла-бла-бла-бла-бла. Застаецца толькі развесці рукамі, супакоіцца і мазгаваць далей. Значыць, версій 2. Няспраўная відэапамяць. Па меншай меры яе трэба уздымаць, глядзець, што там пад ёй, бо гэты ноутбук заліцік, глядзець усе кантактныя пляцоўкі пад чіпамі відэапамяці. Адрыболіць пасадзіць назад, калі праблема не знікне, трэба мяняць чіпы відэапамяці. Таксама ёсць яшчэ варыянт, што з Кітая прыехаў няспраўны біты відэачып. Як я паглядзеў пад мікраскопам, ён зусім не новы. Ён быў у карыстанні, зняты кітайцамі з нейкага апарата. Пра запас у мяне ёсць яшчэ адзін, можна яго перапаяць. Так што, шановныя мае, працуем далей. Зняў я, шановныя мае,
два чіпа відеапамяці, зняў менавіта з таго боку, дзе было заліцце. І што я ўбачыў? Пад адным з чіпоў кантакты моцна акісленыя. Давайте з вами паглядзім праз мікраскоп. Значыць, вось ён, адзін з чіпоў, і на ім выразна бачныя вокіслы. Мы ўжо не здарма яго знялі. Гэта трэба было ліквідаваць. А вось ніжэй другі чып відеапамяці. Ёсць 3-4 шэрых пятака, але ж вокіслаў пад ім не выяўлена. Ну што надалі, шановныя мае? Рыболем чіпы відеапамяці і запайваем назад, а там паглядзім. На жаль, шановныя мае, рыбол двух чіпоў відэапамяці нам не дапамог. Як і папярэднія, пасля пераўсталёўкі драйвера вісіць код 43, і я буду мяняць першы відэачып, які прыйшоў з Китая, на другі відэачып, які прыйшоў таксама з Китая, які я замовіў на всякі выпадак. Таму, шановныя мае, ужо бадай па трэцяму разу я замацаваў на плаце фтарапластавыя стойкі і, як заўсёды, скажу, паехалі. Нешта неяк я ўжо гэта сумна кажу, але ж паехалі. Лабадзена, мае шановныя сябры. Працягваем змагацца за жыццё белага прыгажуна Asus X555L. У дадзены момант карэнная выснова, да якой я прыйшоў, гэта тое, што пасля заліцця дасталася аднаму чыпу відэапамяці Samsung, пад якім былі выяўлены вокіслы. Гэта не дзіўна. Вокіслы ці вадкасці маглі закараціць вывады мікрасхемы, і ёй наступіў каюк. Я збіраюся памяняць гэтую мікрасхему і паглядзець, якім чынам будзе сябе паводзіць ноутбук. Але ж дзе ўзяць на замену мікрасхему відэапамяці з дакладна такой жа маркіроўкай? Канешне, трэба пашукаць на пачатку у донарах перад тым, як замаўляць з Китая. Вось зараз на маім сервісным стале ляжаць 3 мейна. Вось гэты зялёны, уласна, ад нашага бедалагі Asus X555L. Гэты бок, над якім непасрэдна знаходзілася клавіатура, ён быў заліты. Тут былі выяўлены вокіслы. З гэтага боку ўсё было чыста. Значыць, нам трэба памяняць вось гэтую мікрасхему. На пачатку я знайшоў мікрасхемы відэапамяці
SK Unix, якія нам падыходзяць. Чаму яны падыходзяць, пра гэта трохі пазней. Плата ад ноутбука Dell Inspiron 5548. На гэтай плаце дохлы відэачып, памяць павінна быць спраўная, але ж дакладна я гэтага не ведаю. Вось я крыжыкам памеціў відэачып AMD. На матрыцу плата выдавала белы экран. На HDMI, на знешні монітор, выява выводзілася. Пасля прагрэва відэачыпа і народнай матрыцы выява з'явілася. Але ж пасля усталёўкі драйвераў з'явіліся артефакты. Ну, фактычна ўсё зразумела, што дохлы відэачып. На пачатку я б на гэтай плаце мяняў відэачып. Каб памяняць на нашай плаце відэапамяць Samsung на відэапамяць SK Hynix, трэба не толькі яе запаяць, а трэба будзе выпайваць усе 4 чыпа і запайваць 4 з донарскай платы. Трэба, акрамя гэтага, перасунуць адпаведныя страпы. Што робяць страпы? Яны задаюць графічнаму працэсору ці лагічную адзінку, ці лагічны 0. І такім чынам, перасоўваючы гэтай страпы, наш графічны працэсар разумее, з якой відэапамяццю ён мае справу, якой вытворчасці гэтай відэапамяці, якія таймінгі яму выстаўляць, якую чышчыню задаваць і так надалей, які аб'ём гэтай памяці. Са страпамі у нас сапраўдная бяда. Гэтыя ноутбукі X555L, яны выпушчаліся ў розных канфігурацыях. У мяне, значыць, X555LD рэвізіі 3.1. Былі яшчэ LP, рэвізія 1.2 і так надалей. На гэтых ноутбуках усталёўваліся розныя відэачыпы. Вось у нас N16S, а яшчэ усталёўваліся N15S. А да таго ж прынцыпіальную схему я спампаваў і там відэачып N12M. І зразумела, што на гэтыя відэачыпы кампаноўка страпаў можа быць розна, яна можа адрознівацца. І вось менавіта недахоп дакументацыі на маю рэвізію і прыводзіць да таго, каб выставіць страпы, гэта трэба дастаць з шафы бубен і выканаць нейкія рытуальныя танцы. Фактычна страпы трэба было выстаўляць метадам тыка. Але ж праз пару дзён, о мама мія, я зняў сістэму ахладжэння з платы ад ноутбука Lenovo IdeaPad 305-15 IBD. Тая ж самая плата, якая дапамагла мне праверыць спраўнасць майго новага праграматара SWOT 4, які счытвае прашыўку з мультикантролеру. І, дарэчы, гэтая плата засвяцілася ў маім папярэднім відосе. І вось менавіта на гэтай плаце я знайшоў патрэбныя чыпы Samsung з аднолькавай маркіроўкай. Таму, шаноўныя мае, бярем праднагравальнік, мацуем да гэтай платы фтарапластавыя стойкі, і я хачу выпаяць адзін чып відэапамяці. І потым ужо гэты чып запаяць на нашу плату і пратэставаць працу дыскрэтнай відэакарткі на маём белым прыгажуне. Паехалі! Шаноўныя, ужо бадай у 5-й раз я падсабраў ноутбук і адчуваю лёгкае хваляванне. Наступіў ізноў момант ісціны. Зараз мы пададзім на плату напругу і даведаемся, ці дапамагла нам замена каразаванай мікрасхемы відэапамяці Samsung вырашыць праблему з кодам 43 на дыскрэтным відэаадаптары NVIDIA 940M. Шчыра скажу, што я ў гэта не вельмі веру. Мне падаецца, што прыйдзецца яшчэ вазюкацца з платай, хутчэй за ўсё, мяняць усе мікрасхемы відэапамяці. І гэта можа быць яшчэ не канец. З'явілася выява і адчыняем дыспетчер прыладаў. Я хвалююся.
И раз, два, три. Опа! Вы гляньте! Відеоадаптеры. Оба! Клічник зник. GeForce 940M. Драйвер усталяваўся. Уласцівасці. Прилада працуе нормально, ё-моё! Прилада працуе нормально! Валё, мано-ё! Офігеть! Вось яна! Вось гэтая мікрасхема, яна працуе! Яна вырашыла ўсе праблемы. Жыві, белы Asus, жыві! На усялякі выпадак перапампуем вінду, а раптам зноў клічнік з'явіцца. Перазагрузка. Дыспетчер прыладаў. Все, проблема вырашена. Код 43 зник. Шановныя, я просто не ведаю, якімі словамі гэта апісаць. Гэта просто пясец. Плата была адрамантаваная, былі прагнаныя тэсты, усё працавала, але ж я вырашыў напрыканцы вымыць гэтую плату у ультрагукавой ванне, як гэта прынята у добрасумленных сервіснікаў. Ну і што? І зараз з дыспетчера прыладаў знік дыскрэтны відэаадаптар, яго няма. Паказаць схаваныя прылады няма. Што здарылася, не ведаю. І вось, шановныя мае, пасля першапачатковых тэстаў, пасля завяршальнага купання у ультрагуку, я часова страчваю кантроль над гэтай платай, не разумеючы, што адбываецца. Адчынім GPU-Z. Ну ўсё, тут карацей толькі ўбудаваная відэакартка, дыскрэткі няма. Гэта трындзец, ёпрст. Вось табе і валё, ману-ё. Ну што рабіць? Я схаваў, перажаваў і пры дапамозе кубачка кавы праглынуў гэтую чарговую няўдачу. Супакоіўся і пачаў далей мазгаваць. Першая думка, якая з'явілася ў маёй галаве, тая, што я крыва запаяў відэачып. Напэўна, падумаў я, там узніклі нейкія недапаяныя соплі, якія ультрагукавая ванная і ліквідавала. З гэтай прычыны у нас знікла ініцыялізацыя графічнага працэсара. Шановныя, каб не было неразбярыхі з відэачыпамі, а іх у нас 3 штукі, каб было зразумела чарга і колькасць выпайвання і запайвання чыпом, давайте кожнаму відэачыпу дадзім некае умоўнае імя. Родны чып запаяны на заводзе назовем Йонасам. Дарэчы, паміж відэачыпамі ёсць дробныя адрозненні. Родны завадскі Йонас мае на дроселях па ланцугу сілкавання графічных ядраў супраціўлення 11 омаў. Ён 2015 года вытворчасці. Першым з Алиэкспрэс да мяне прыехаў чып 2016 года вытворчасці. Назовем яго Сігітас. Дык вось, Сігітас мае на дроселях па ланцугу сілкавання графічнага ядра супраціўлення 26 омаў. Трохі пазней да мяне з Алиэкспрэс прыехаў дадатковы трэці відэачып. Назовем яго Мантас. Мантас у нас 2015 года вытворчасці і мае супраціўленне на дроселях сілкавання графічнага ядра 14 омаў.
Дык вось на самом пачатку, шаноўныя мае, родны відэачып Ionasa мы памянялі на Sigitasa. І у нас застаўся код 43. Потым мы адрыболілі два чыпа відэапамяці і убачылі, што код 43 у нас застаўся. Sigitasa мы знялі з платы і замянілі яго на трэці відэачып, на Mantasa. Потым мы памянялі карзаваную мікрасхему відэапамяці Samsung на донарскую. І з Mantasa у нас усё файна працавала, праходзіла графічныя тэсты да ультрагукавой ванны. Пасля ультрагукавой ванны Mantas знік з дыспетчера прыладаў. Я выпаяў Mantasa, адрыболіў і запаяў яго назад. Гэта не прывяло да поспеху. Як і папярэдняя, дыскрэтка ў дыспетчеры прыладаў у нас адсутнічала. Надалей мяне асяніла. Господи, як я пра гэта раней не падумаў. На чып у нас прыходзяць усе напругі па сілкаванню графічнага ядра, па сілкаванню відэапамяці, але ж сістэма відэачып не бачыць. Трэба глядзець генерацыю тактавага сігнала. Канешне, як я раней не дацяміў, трэба праверыць працу кварцавага рэзанатара. Каля Mantasa я знайшоў гэтую маленькую мікрасхему з 4 вывадамі X-TAL27, значыць, што яна выдае 27 МГц. Узброіўся асцылографам і зняў асцылаграму. І ўбачыў там незразумелую бурду. Я ўзяў і зняў асцылаграму з кварцавага рэзанатара, які знаходзіцца побач з працэсарам. Працэсар ж у нас добра працуе. І на вывадзе рэзанатара каля працэсара я убачыў роўную сінусоіду. Усё зразумела. Нейкім чынам ультрагукавая ванная вырубіла кварцавы рэзанатар, які знаходзіцца каля відэачыпа. Адпаведна, абмену данымі няма на што абаперціся і размовы паміж мачнай платай і відэачыпом не існуе і не можа існаваць увогуле. На адной з донарскіх платаў я знайшоў такі ж самы кварцавы рэзанатар і памяняў здрадніка на донарскую мікрасхему. На вывадзе мікрасхемы у нас з'явілася роўная сінусоіда. І ў дыспетчеры прыладаў, о мама мія, ізноў аб'явілася дыскрэтка. Ізноў у мяне былі авацыі, валё манаё і так надалей. Я запусціў графічныя тэсты і ўжо не мог нарадавацца, ужо ў галаве прадумляў сцэнар завяршэння гэтага відэароліка. Але ж не тут-то было. І вось наш Mantas радасна свеціцца ў дыспетчеры прыладаў. Драйверы на яго усталяваліся, кода 43 няма. У дыспетчеры прыладаў я чытаю аптымістычны надпіс «Прылада працуе нармальна» і рыхтуюся запусціць абаранак у фурмарку. Але ж перад гэтым спрабую счытаць інфармацыю о відэачыпе праграмуленай GPU-Z. І падчас считывання дадзеных з відэачыпа праграмулена GPU-Z у нас завісае. У выніку завісае уся вінда. Перапампоўваю вінду, спрабую ізноў адчыніць GPU-Z. І зноў GPU-Z у нас падвісае. Я спрабую гэта зрабіць яшчэ некалькі разоў і атрымліваю у выніку сіні экран смерці. І тутака да мяне даходзіць, што некалькімі паяльнымі маніпуляцыямі я забіў Mantasa. Яго здароўе не вытрымала здзекаў высокімі тэмпературамі. І нам ізноў трэба мяняць відэачып. Mantas, мне вельмі шкада. Але ж твоя ахвяра будзе недарэмнай. Нам трэба ісці далей. Я бачу толькі два
варыянты. Першы варыянт. У нас была карызаваная мікрасхема відэапамяці Samsung. Яна была прычынай кода 43. І я падумаў, а калі родны завадскі чып Йонас выжыў, калі мы яго запаяем, то ён можа быць здаровым. І я бяру, выпайваю хворага Мантаса і запайваю на яго месца родны завадскі відэачып Йонаса. Уключаю плату і бачу у дыспетчеры прыладаў той же самы код 43. Памятаеце, я распавядаў пра ускраек бардзюра і крытыкаваў сябе за празмерную самаўпэўненасць, калі адразу сказаў, што у нас дохлы відэачып. Вось я быў правы. Можна зразумець, што віноўнікам з'яўляецца менавіта відэачып. Сапраўды, па кантролеру відэапамяці відэачып Йонас у нас дохлы. Сітуацыя была яшчэ гаршэйшая. Разам з чыпом відэапамяці заліцце вырубіла і Йонаса. І такім чынам у нас застаецца адна надзея на Сігітаса, якога мы ўжо запайвалі на плату, але ж потым яго памянялі на Мантаса. Мы гэта рабілі яшчэ да замены мікрасхемы відэапамяці Samsung на донарскую. І я зноў кладу плату на інфрачырвоную паяльную станцыю, выпайваю Йонаса, хворага на код 43, і запайваю Сігітаса. І што вы думаеце? Урэшце рэштаў усё файна. Сігітас у нас радасна з'явіўся у дыспетчеры прыладаў, драйвер на яго усталяваўся. Я ўбачыў там радасны надпіс «Прылада працуе нармальна», запусціў праграмуленую GPU-Z і карэктна вычыталася ўся інфармацыя. Вінда не падвісае, валё, маноё. Я запусціў графічныя тэсты. Праз некалькі хвілінаў вентылятар пачаў працаваць на максімальных абаротах. Я ўзяў адразу, датыкнуўся пальцам да тэксталіта над працэсарам, а таксама над відэачыпом. Там недзе не болей 40 градусаў. Адчыніў Аіду 64, а там на працэсары павісла аднекуль 100 градусаў Цельсія. Я схапіў цеплавізор і глянуў на працэсар і відэачып. Ну реально 37 градусаў, а Аіда паказвае 100. Як такое магчыма? І вентылятар круціцца па максімуму. Што здарылася на гэты раз? Перагружаю плату. Зноў 100 градусаў вісіць, рэальных там недзе 37-38. Праз 2-3 хвіліны адбываецца самавырубанне платы. Зноў уключаю, падаю напругу, загружаецца вінда. Я гляджу, што працэсар у нас працуе на сваёй мінімальнай чышчыні. 2,5 гігагерцамі там і не пахне. Што адбываецца? І тутака, шаноўныя мае, мне ўжо стала не да жартаў. Мне падалося, што над усім гэтым рамонтам павіс нейкі палтэргейст. Ты скараняеш адну праблему, з'яўляецца другая. Ты скараняеш другую праблему, радуешся, з'яўляецца трэцяя. І ў мяне ўзнікла заканамернае пытанне. Ці скончыцца гэта калі-небудзь? Што ж, і зноў я схаваў гэтую няўдачу, перажываў яе і пачаў мазгаваць над наступнай праблемай. Чаму вентылятар у нас круціцца па максімуму са старта? Адкуль на працэсары ўзялася фэйкавая тэмпература ў 100 градусаў, а рэальная тэмпература складае 37-38? І чаму сістэма
вырубаецца праз 2-3 хвіліны і чаму працэсор у нас працуе на сваёй мінімальнай чышчыні. Зразумела, што пры такой фейкавай тэмпературы плата працуе ў аварыйным рэжыме і спрацоўвае сістэма абароны. Як вы ўжо зразумелі з папярэдніх відэакадраў, на пачатку я пачаў адпрацоўваць версію, звязаную са злётам біоса і пашкоджаннем прашыўкі мультиконтроллера. У маім распараджэнні былі 3 дампы біоса. Першы дамп, уласна, родны, які я счытаў і захаваў пры дапамозе праграматара T48, і 2, якія я спампаваў у сеціве. І хаця спампаваныя ў сеціве дампы біоса былі памечаны, што яны ўжо з ачышчаным МЕ рэгіёнам, я не пагультаюся і пры дапамозе адмысловых праграм сам пачысціў МЕ рэгіён у родным дампе біоса. Што датычыцца прашыўкі мультиконтроллера, а у нас стаіць мультиконтроллер ITE 8585E. Гэты мультиконтроллер патрабуе праграмавання, але ж, як я вычытаў на форумах, што на платах Asus гэты мультиконтроллер умее падцягваць сваю прашыўку уласна з дампа біоса. Я гэта пакуль што не правяраў. Але ж, тым не менш, я скарыстаўся праграматарам мультиконтроллераў SWOT 4, вычытаў з мультиконтроллера прашыўку, захаваў яе і заліў прашыўку, якую спампаваў з сеціва. Яшчэ я спрабаваў пры дапамозе зноўкі адмысловых праграм выразаць з роднага дампа прашыўку мультиконтроллера. У мяне гэта атрымалася, і я таксама спрабаваў заліць гэтую частку біоса у мультиконтроллер. І пасля ўсіх гэтых маніпуляцый з прашыўкамі, калі ласка, паглядзіце, што я атрымаў. Усе спробы вырашыць пытанне некарэктнага маніторынгу тэмпературы і максімальных абаротаў вентылятара пры дапамозе праграмных сродкаў не дапамаглі. І стала зразумела, што у наяўнасці апаратная праблема. У нашым распараджэнні ёсць BoardView на дадзеную плату. Таму, шаноўныя, давайце разбірацца, дзе закапаны сабака. Давайте з вами паглядзім на BoardView. На ім я знайшоў аднаго з галоўных удзельнікаў маніторынгу тэмпературы. Вось у нас тут абвязка відэачпа, ніжэй абвязка працэсара. І сярод усіх кампанентаў ёсць датчык маніторынгу тэмпературы. Мікрасхема вытворчасці Nuvoton NCT 7717U. Яна мае сярод выводаў сігнал CPU терм. Цікава, што гэты сігнал не мае непасрэднага кантакта з працэсарам, а праз медзяную перамычку ён пераўтвараецца ў сігнал, перавярнем плату, ён пераўтвараецца ў сігнал, вось яшчэ адна на другім баку медзяная перамычка, на якую паступае фактычна CPU терм, а праз перамычку пераўтвараецца ўжо адразу ў VGA терм. І гэты сігнал ён ужо перавязаны з відэачыпом. Дык вось які ход маіх думак. Відэачып і працэсар. Маніторынг тэмпературы па ядрах працэсара у нас карэктны. Усё адпавядае рэчаіснасці. Маніторынг відэачыпа у нас таксама карэктна працуе. Нараканняў ніякіх няма. І фактычна у нас праблемы пачынаюцца вось ад гэтага сэнсара тэмпературы. Гэтая маленькая
мікрасхема о 5 выводах, і яна няпростая, мее маленькую внутреннюю памяць, куды можа захоўваць інфармацыю. І другім удзельнікам маніторинга тэмпературы, з якім гэты сэнсор перамаўляецца, у нас, уласна, мультиконтроллер ITE8585E. Вось праз гэтую абвязку MOSFET і резистор адбываецца камунікацыя паміж датчыкам тэмпературы і мультиконтроллерам. І мультиконтроллер ужо, аналізуючы дадзеныя, мяняе абароты вентилятора. Вось, калі ласка, у нас ёсць сігнал мультиконтроллера FAN PWM. Гэта ёсць рэгуляванне абаротаў вентилятора. Я звярнуўся да Гугла. Зараз можна скарыстацца штучным інтэлектам. І штучны інтэлект нам выдаў падобныя сімптомы, калі няспраўным з'яўляецца сэнсар маніторынгу тэмпературы. Адпаведна, першы крок – гэта паспрабаваць памяняць гэты датчык. На адной з донарскіх платаў я знайшоў гэты датчык, спаяў яго адтуль і памяняў на нашым мэйне. Вынік нулявы, ні да чаго гэта не прывяло. Капаем далей. Давайте паглядзім, якія яшчэ ёсць сігналы на гэтым датчыку. Значыць, ёсць сігнал SMB1 KLKS, а таксама SMB1 DAT-S. Гэта нішто іншае, як шына перадачы дадзеных SMBus. Двухканальная шына перадачы дадзеных. Гэта азначае, што ёсць нейкая мікрасхема, як правіла, гэта кантролер, які мае статус майстра. І ён пры дапамозе тактавання ініцыюе перадачу дадзеных з іншымі кампанентамі. Такім чынам нам трэба праверыць працу SMBus шыны. Глядзім на мультиконтроллер SMBus Clock, а таксама SMBus Data. Правільна назваць гэтыя сігналы Serial Clock і Serial Data. Я правяраў вось гэтыя кантакты, яны ўсе файна запаяныя, праблемаў з гэтым няма. Але ж давайте замераем, што па гэтых каналах адбываецца, калі мы запушчаем плату. І будзем здымаць паказанні, уласна, асцылографам. Мультиметр тут нам не дапаможа. Сігнал SMBus Clock можна замераць вось на гэтым перахадным пятаку, а сігнал SMBus Data можна замераць вось на гэтым перахадным пятаку, што даволі зручна. Так, глядзім, што ў нас адбываецца з сігналам SMB1KLK. Што ў нас з тактаваннем з боку мультиконтроллера. Падаем на плату напругу, уключаем. І глядзім асцылографам. Асцылограф нам выпісаў, што няма триггера. Груба кажучы, няма чаго паказваць. Атрымліваецца, што тактаванне з боку мультиконтроллера адсутнічае. Добра, а што ў нас з сігналам SMB1 DAT? Serial Data. Вось на гэтым пятаку. І а тутака у нас ідзе перадача дадзеных нейкая. 0,1, 0,1 і так надалей. Канстанта. Добра. Яшчэ раз перад гэтым резісторам замераем. Autotrigger 9. Няма триггера. Serial Data.
0 некалькі адзінак, 0 некалькі адзінак. Канстанта. Дык вось, шаноўныя, я каля мульцікантролера знайшоў SMBus шыну другую. Яна з маркіроўкай 0. Яна датычыцца падзарадкі акумулятара. І давайте паглядзім, якім чынам павінна працаваць спраўная SMBus шына. Значыць, вось на гэтым падвойным резістары плата вырубілася. Serial clock. Auto. І мы бачым, што на гэтай шыне ёсць перадача дадзеных. Вось як яна карэктна выглядае. А што ў нас адбываецца на спраўнай шыне з сігналам Serial Data? Оп. І мы бачым, як павінна выглядаць Serial Data на спраўным SMBus. Ідзе перадача дадзеных. Высокі ўзровень, нізкі ўзровень. Перадаюцца нулі і адзінкі. Аута. Расцягнем. Асцылаграму. Ось. Калі ласка. Ну і якую выснову можна зрабіць са знятых асцылаграм? Бадай толькі тое, што ў нас праблемы з мульцікантролерам IT8585E. Ён у дадзеным выпадку выступае задаючай прыладай, кіруючай прыладай. І ён менавіта генеруе тактавы сігнал. Выступае ініцыятарам перадачы дадзеных з прыладамі-слэйвамі. А ён, гэты тактавы сігнал, не генеруе. Тактавы сігнал адсутнічае. І таму у нас праблемы з шынай перадачы дадзеных SMBus 1. А вось што датычыцца шыны SMBus 0, якая звязаная з чарджерам падзарадкі, яна спраўна працуе. Мы відавочна гэта ўсё назіралі. Магчыма, пры адсутнасці тактавага сігнала датчык тэмпературы ці сам мульцікантролер ініцыюе аварыйную сітуацыю, і AIDA64 нам выдае 100 градусаў Цельсія з адпаведнымі наступствамі. Такім чынам, шаноўныя мае, я толькі што патраціў 3 гадзіны, перарыў усе донарскія платы, але ж мульцікантролера IT8585E у сваёй базе я не знайшоў. Таму ў мяне няма ніякага выйсця, акрамя таго, каб мульцікантролеры замовіць з Китая. Патраціў дадаткова 18 еўра і замовіў камплект з 5 мульцікантролераў. Кантролеры едуць, а пакуль I'll come back. І раптам плата адрамантавалася. Усе праблемы вырашаны. І адбылося гэта так жа нечакана, як раней на ім спараджаліся розныя праблемы. Клас! У мяне такое адчуванне, што палтергейст, які засяліўся на гэтай плаце, вырашыў стаць добрым дамавіком. І ён дазволіў мне завяршыць гэтую сервісную гісторыю паспяхова.
Але ж якім чынам ён гэта зрабіў? З падвохам. Напэўна, вырашыў, што хопіць здзеквацца. І трэба правесці ў жыццё апошні здзек. Плата адрамантавалася ў той момант, калі камплект з 5 мультиконтролераў прайшоў літоўскую мытню, але ж яшчэ да мяне не даехаў. Выявілася, што родны мультиконтролер спраўны, ён не вінаваты. А калі я вам зараз скажу, хто віноўнік глюкаў у сістэме маніторынгу тэмпературы, вам стане смешна. А мне смешна не было. Мне з аднаго боку было радасна, а з другога боку крыўдна. Бо прычына глюкаў сістэмы маніторынгу тэмпературы, яна кур'ёзная, яна рэальна кур'ёзная. Ва ўсім вінаватая сапля. Так, вы не аслухаліся. Менавіта сапля. Вось як гэта было. І гэта недарэчная сапля перамкнула вывод мультиконтролера SMB1 DAT з выводам мультиконтролера PACI ACR. Ёханы бабай, а сігнал PACI AC гэта нішто іншае, як адмысловая шына ад кампаніі Intel, якая выкарыстоўваецца для перадачы дакладных звестак пра тэмпературу працэсара. І вось менавіта з гэтага резістара у нас кантакт ідзе на працэсар. Адсюль узялася вся гэтая беліберда з маніторынгам тэмпературы. І гэтая сапля утварыла перамычку паміж гэтымі двумя кантактамі супраціўленнем у 7,5 омаў. Шаноўныя, ну якая верагоднасць, што ультрагукавая ванная выб'е з-пад кантролера згустак флюса, маленькі згустачак патрапіць паміж двумя лапкамі мультиконтролера. Сам флюс ён ток не праводзіць. Акрамя таго, з-пад кантролера ультрагукавая ванная выбіла прыпойны пыл, які ўтвараецца, калі падчас пайкі флюс даводзіцца да кіпення. Якая верагоднасць таго, што гэты прыпойны пыл ён наліпне на гэты згустачак флюса, і ў пэўны час гэты пыл выраўняецца у перамычку і закараціць два вывода мультиконтролера. Якая верагоднасць гэтага? Такое адчуванне, што верагоднасць утварэння такой кур'ёзнай перамычкі такі ж самы, як мы купім латарэю і выйграем 5000 еўра. Гэтая перамычка, яна зусім маленечкая. Мне прыйшлося па максімуму выкручваць лінзы мікраскопа, каб заўважыць яе. І што? Акуратны тычок вострым скальпелем, і ўсё. Праблема маніторынгу тэмпературы вырашана. Ну ці гэта не здзек, ці гэта не полтергейст, адкажыце. Перад сном я палез у мабільнік і пачаў трохі гугліць на тэму маніторынгу тэмпературы. Там нейкі чел пісаў, што на прыблізна такой мадэлі ён шукаў таксама праблему фейкавай тэмпературы. У яго там адгніў кантакт, які ідзе ад мультиконтролера да резістара у ланцугу маніторынгу тэмпературы. Я так падумаў, трэба мне палезці і яшчэ раз усё пераглядзець, празваніць мультиметрам. Дык вось я казаў, што у праблемах СНБ-шыны нам мультиметр не дапаможа. Вымярэнні будзем рабіць асцылографам. Напэўна, мой мультиметр UT60E пакрыўдзіўся, і менавіта ён дапамог мне выявіць праблему. Я памераў два суседніх кантакта на прадмет замыкання, і яны апынуліся замкнутыя. І менавіта SMBus дата была перамкнута з сігналам, пры дапамозе якога працэсар напрамую ў мультиконтролер перадае дадзеныя пра сваю тэмпературу.
Давайте зараз паглядзім, як ліквідацыя гэтай недарэчнай саплі змяніла працу шыны SMBus-1 па маніторынгу тэмпературы. Будзем глядзець асцылографам. Падаем на плату напругу, націскаем старт, і мы бачым, што з вентылятарам нічога не адбываецца. Тэмпература пакуль што вельмі малая, каб ён пачаў працаваць. Давайте пачакаем, пакуль ён запусціцца. Гэта правільная праца, правільная. Няма максімальных абаротаў. О, вось зараз ён трохі пачаў даваць абаротаў. Такім чынам, увага на асцылограф. Serial clock на шыне SMBus-1. Вось пайшла перадача дадзеных. А што ў нас з Serial data? І на Serial data таксама пайшла перадача дадзеных. Давайте разважаць такім чынам. Да мяне прыязджае новы мультиконтроллер, я яго запайваю, стары здымаю, і падчас гэтай працэдуры сапля б гэтая ліквідавалася. У любым выпадку я б атрымаў вырашэнне праблемы. Але ў чым розніца? Розніца ў тым, што я б думаў, што вінаваты родны мультиконтроллер, і такім чынам гэты родны мультиконтроллер IT8585E быў бы несправядліва адсуджаны. І сапраўдная праблема глюкаў у сістэме маніторынгу тэмпературы засталася бы мне невядомая. Шчыра кажучы, я ўжо думаў, што стаў уладальнікам ультрагукавой ванны забойцы. Значыць, яна вынесла кварцевы рэзанатар каля відэачыпа, а тут яшчэ праблемы генерацыі тактавага сігнала у мультиконтроллеры. Я так подумал, реально моя ультрагукавая ванная забивае ўсё, што звязана з генерацыяй тактавага сігнала. І я вельмі рады, што гэтая тэорыя яна не спраўдзілася. Вось вам статыстыка, шаноўныя мае. Падчас гэтага рамонта плата ноутбука Asus награвалася один раз до температуры 230 градусов Цельсия, 9 разоў до температуры 200 градусов Цельсия, 7 разоў до температуры 130 градусов Цельсия. Уявіце сабе, колькі было праведзена цыклаў выпайкі-запайкі, награвання до высокай тэмпературы. Таму не дзіўна, што 1-2 элементы, іх матэрыял мог быць гэтымі цыкламі нагрэва-перагрэва пашкоджаны, і ультрагукавая ванная гэтай траскай магла, зразумела, вынесці іх. Гэта натуральна. Я вельмі задаволены сваім абсталяваннем. Калі абсталяванне дазваляе працаваць на высокіх тэмпературах такі працяглы час, рабіць такую вялікую колькасць нагрэваў да высокай тэмпературы, і пры гэтым плата выжыла, гэта кажа пра тое, што абсталяванне сапраўды прафесійнае. Яно працуе вельмі ашчадна з платамі. А падчас гэтага рамонта мне прыйшлося запусціць у ход усю сваю цяжкую артылерыю, што была ў маёй сервіснай майстэрні. Гэта і інфрачырвоная паяльная станцыя Mobimax 4Z Auto. Гэта і тэрмастол Monolog RM2519. Гэта і мікраскоп RF4. Гэта і асцылограф Rigol DS1202ZE. Гэта і праграматар BIOS T48. Гэта і праграматар мультиконтроллераў SWOT 4. Гэта і мой лічбавы мультыметр Unit UT60E. А таксама я карыстаўся USB цеплавізійнай камерай і шмат чым іншым. Вы ведаеце, лёгкія стандартныя рамонты, як правіла, гэта адна нейкая праблема, вырашэнне якой вядомае, і яно, як на канвееры робіцца, яно не падвышае кваліфікацыю. Кваліфікацыю, прафесіяналізм падвышаюць толькі цяжкія складаныя рамонты, і рамонт гэтага ноутбука Asus X555L быў менавіта такім.
І хоча на початку мені було не до сміху, зараз я відчуваю задовольнення. Стомленість, але ж велике задовольнення. Ад усяго працесу вырашэння праблемаў на гэтым белым ноутбуку. Я упэўнены, што на гэтай плаце у дадзены момант жыве добразычлівы дамавік. Былы злосны палтэргейст, які ў выніку дазволіў мне завяршыць гэты рамонт паспяхова. Зрабіў мне напрыканцы такі файны падарунак. Але ж я адчуваю, што мой відос ужо зацягнуўся і надышла пара развітвацца да наступнага рамонта. Пажадаю усяго самага найлепшага. Да сустрэчы на канале Вохра Сервіс. І няхай вашыя дэвайсы жывуць вечна. Ікі.